Усім прывітанне. Магчыма, хтосьці з вас чуў, што Еўропа досыць моцна прайграе ў тэхналагічнай гонцы США і Кітаю. Сёння мы паспрабуем разабрацца, ці сапраўды гэта так, і калі гэта праўда, якія ў гэтага могуць быць прычыны. Для пачатку прапаную вярнуцца ў наша дзяцінства. Для мяне, чалавека, які нарадзіўся ў пачатку 90-х і хадзіў у школу 2000-х, яно было амаль поўнасцю акружана еўрапейскай тэхнікай. Мы карысталіся тэлефонамі ад фінскай Nokia, нямецкай Siemens, французскай Alcatel, шведскай Ericsson. Шмат у кого былі тэлевізары ад галандскага Philips. Узнікае лагічнае пытанне, куды ўсё гэта знікла. Зараз нас акружае тэхніка ад амерыканскай Apple, кітайскіх Xiaomi ці Huawei, карейскага Samsung. Ці калі адкрыць спіс буйнейшых кампаній свету, на версе спіса будуць усім вядомыя брэнды, як Apple, Google ці Microsoft. Але ўвесь топ займаюць амерыканскія ці азіяцкія кампаніі. І каб убачыць еўрапейскую, гэты спіс трэба крыху праскроліць. Самая буйная з еўрапейскіх кампаній – галандская ASML, якая займаецца вытворчасцю абсталявання для стварэння чыпаў. І яна займае толькі 13-е месца. Далей, на 18-м месцы ідзе нямецкая SAP, на 26-м брытанская ARM Holdings і на 31-м французская Schneider Electric. Увогуле ў першай сотцы толькі 14 еўрапейскіх кампаній. Так, можна сказаць, што зараз Еўропа проста змяніла сваю арыентацыю і ролю на глобальным рынку, фокусуючыся на стварэнні тавараў для іншых карпарацый і зайшоўшы з карыстальніцкага рынку. Але тым не менш, нельга адмаўляць, што праблема ёсць. Нават калі ўзяць рост ВВП. Так, у еўразоне ён ёсць, але галоўныя канкурэнты растуць яшчэ хутчэй. Чаму ж так адбываецца? Я б выдзеліў 6 асноўных прычын. І першая з іх – гэта, канешне, знакамітая еўрапейская бюракратыя. Лепш за ўсё я апісваюць гэты твіт Пола Грэхама, амерыканскага прадпрымальніка і праграміста. Калі каротка, США стварае софт, Кітай стварае жалеза, а Еўропа стварае рэгуляцыі. Так, з адной стараны добра, што ў Еўропе як нідзе дбаюць пра персанальныя звесткі і прыватнасць карыстальнікаў. Маю на ўвазе, напрыклад, знакаміты закон аб GDPR. Але такая моцная зарэгуляванасць вельмі моцна перашкаджае стартапам расці, што ставіць еўрапейскія стартапы ў больш пройгрышную пазіцыю ў параўнанні з кітайскімі ці амерыканскімі. Ці ўзяць, напрыклад, штучны інтэлект, пра які зараз кажуць з кожнага прасу. У плане інвестыцый і даследаванняў пазіцыі Еўропы досыць нядрэнныя, але так было не адразу. Напрыклад, у мінулым годзе Італія стала першай краінай, дзе забаранілі ChatGPT. Тое самае мелася адбыцца і ў Германіі. Зараз ChatGPT зноў працуе ў Італіі, але ўсё роўна. Еўрапейскі кансерватызм і жаданне зарэгуляваць усё навокал вельмі моцна тармазяць тэхналагічнае развіццё рэгіёну. Наступная прычына – гэта недахоп венчурных грошай. Гэта ў тым ліку вытекае з першага пункту. Натуральна, інвестарам нашмат прасцей і больш зразумела інвеставаць, напрыклад, у амерыканскі стартап, чым еўрапейскі, проста нават з юрыдычнага пункту гледжання. Да таго ж, амерыканскі вечурны рынак больш мацёры і устаяўшыйся. Асабліва бракуе фінансавання еўрапейскім стартапам на позніх этапах, што вымушае іх звяртацца да амерыканскіх інвестараў, якія, у сваю чаргу, вельмі часта прымушаюць стартапы з Еўропы перабірацца ў ЗША. А гэта страта працоўных месцаў, грошай, людскіх рэсурсаў і інтэлектуальнай маёмасці. Напрыклад, за апошні час 40 са 147 еўрапейскіх стартапаў юнікорнаў, то бок атрымаўшых ацэнку звыш $1 мільярд, пераехалі ў США ці Азію, і гэта вельмі шмат. Ну і заканчваючы тэму венчурных грошай, трэба адзначыць, што еўрапейскія інвестары больш асцярожныя, яны не спяшаюць інвеставаць у стартап, пакуль яго няма стабільнага прыбытку. У США з гэтым інакш. Плаўна перацякаем у наступны пункт, і гэта якраз культурныя асаблівасці. Еўропа мае даўнія традыцыі дэмакратыі, сацыяльных гарантый. Вельмі высока ставіцца калектыўная бяспека, прадказальнасць усяго, а вось рызыка шануецца менш. Такая ментальнасць прыводзіць да большай асцярожнасці ў дачыненні стартапу і інвестыцый. У ЗША ж наадварот, існуе ідэя амерыканскай мары з вялікім упорам на індывідуальныя дасягненні і самадастатковасць, што заахвочвае амерыканцаў больш рызыкаваць. Яшчэ адна культурная асаблівасць еўрапейцаў – нашмат большая схільнасць прытрымлівацца work-life balance. Калі паглядзець, колькі людзі працуюць у год у розных краінах, то акажацца, што ў ЕС сярэдні чалавек працуе значна менш, чым у ЗША. Розніца складае амаль 100 гадзін у год. А менш за ўсіх у Еўрасаюзе працуе Германія, рухавік еўрапейскай эканомікі. Хто мог падумаць, розніца ЗША складае амаль 300 гадзін. Гэта вельмі шмат. Ідзем далей, і наступны пункт – гэта фрагментарнасць рынку. ЗША – гэта адна мова і адна заканадаўчая сістэма, хай са сваімі нюансамі ў кожным штаце. Тое самае і Кітай. А Еўропа – гэта дзесяткі рынкаў розных памераў. У кожнага свае законы і свая мова, што значна ускладняе рост стартапаў.
Напрыклад, стартап з Каліфорніі можа досыць лёгка маштабіравацца на ўсё ЗША, а гэта больш за 300 мільёнаў чалавек. У Еўропе ж які-небудзь польскі стартап не можа проста ўзяць і выйсці на агульнаеўрапейскі рынак, хай ён і больш па памерах з амерыканскі, бо існуе шмат моўных юрыдычных перашкод. Наступная прычына – Еўропа проста праспала змену эпох. Amazon, Google, Tencent, Alibaba пачалі сваю дзейнасць яшчэ ў 90-х, а ў Еўропе тэхіндустрыя пачала варушыцца толькі ў 2000-х. Да таго ж згуляў сваю ролю традыцыйны еўрапейскі кансерватызм. Напрыклад, калі Apple толькі пачынаў свой уздым, Nokia была на кані, але не зрабілі стратэгічную памылку, не перайшоўшы на сэнсарныя экраны. Фіны лічылі, што функцыянальнасць важнейшая за зручнасць і паплаціліся за гэта. У выніку Nokia разарылася і была куплена Microsoft'ам за вельмі невялікую суму. Яшчэ адзін вынік таго, што ты пачынаеш пазней, ты вельмі марудна разганяешся і нічога не можаш зрабіць з тым, хто ўжо набраў ход. У выніку зараз амерыканскія гіганты проста пыласосяць еўрапейскі рынак. Як толькі там з'яўляецца штосьці цікавае, яны адразу купляюць гэта. Як, напрыклад, Google, які набыў брытанскі стартап DeepMind. Вось табліца, якая паказвае еўрапейскія кампаніі, куплены амерыканскімі тэхгігантамі. Табліца крыху састарэлая, але ўсё роўна дэманструе маштаб праблемы. І апошняя прычына – гэта геапалітычныя праблемы. У першую чаргу гэта Brexit і баявыя дзеянні проста на ўсходніх межах Еўросаюза. Гэта вымушае ЕС шукаць іншыя крыніцы нафты і газа, уводзіць санкцыі, выдзяляць больш грошай на абарону. Натуральна, гэта ўсё не спрыяе тэхналагічнаму лідарству Еўропы. У ЗША і Кітаі такіх патрасенняў няма, што ставіць іх у больш выйгрышнае становішча. Такія вось, на мой погляд, 6 асноўных прычын тэхналагічнага адставання Еўропы ад Кітая і ЗША. Ці робіць з гэтым штосьці Еўропа? Так робіць. Напрыклад, была прынята праграма Horizon Europe, якая прадугледжвае інвестыцыі амаль 100 мільярдаў еўра ў даследаванні і навуку. Дапаможа гэта ці не, пакажа час. Гэта часткова закрывае пункт з недахопам вечных грошай, але астатнія пункты застаюцца. З імі працаваць ці немагчыма, ці вельмі цяжка. Паглядзім, што будзе ў будучым. А пакуль пішыце ў каментарах, што вы думаеце на гэты конт. Таксама не забывайце падпісвацца і да сустрэчы ў новых відэа.